Дроны ў паветранай прасторы Беларусі. Лінія Сталіна не вытрымала атакі. Салтычиха 21 стагоддзя. Кто будзе платіць пенсіі беларусам? То есть пенсию белорусам в 30-м году будут зарабатывать белорусы? Я думаю, россияне. На канале Нехта Плюс навіны па-беларуску пра Беларусь. Добрый дзень. У ноч 6 на 7 верасня Расія зноў масава атакавала ўкраіну дронамі і ракетамі. Пры гэтым частка дронаў праляцела праз тэрыторыю Беларусі. Зрэзалі сабе шлях, так бы мовіць. Пра гэта заявіў кіраўнік управлення камунікацый паветраных сіл Украіны Юрій Ігнат. Так і цього разу теж було на білоруському напрямку зафіксовано кілька шахедів, зрізали шлях собі, так би мовити, щоб через білоруську територію. Расейцы выкарыстоўваюць тэрыторыю іншых краін не ў першы раз, адзначыў Ігнат. Да гэтага падобныя выпадкі былі на поўдні, калі ракеты і дроны прыляталі праз Румынію і Малдову. Беларускі альпініст загінуў на Эльбрусе. Цела 26-гадовага альпініста знайшлі на вышыні 2800 метраў каля вадаспада Церскол і перадалі следча-аператыўнай групе. Малады чалавек не рэгістраваўся ў ратавальнікаў. Яго мэтай было падняцца на вышыню Церсколак 3800 метраў у паўднёва-ўсходнім ад рогу Эльбруса. Турыст перастаў выходзіць на сувязь 3 верасня. 6 верасня яго бацька звярнуўся ў галоўнае ўпраўленне МНС Кабардына-Балкарый, паведаміўшы, што ўжо 4 дні не можа звязацца з сынам. Ратавальнікі адразу пачалі пошукі. 7 верасня стала вядома, што беларускі альпініст загінуў. У пошукавых работах удзельнічала 19 ратавальнікаў Эльбрусскага высокагорнага пошука-ратавальнага атраду МНС Расіі і ратавальнікі цэнтра «Лідар». Пошукі завершаны. Цела эвакуявалі і перадалі следчым органам. Узламалі лінію Сталіна. І гэта зрабілі не немцы. Хаця яны гэта лёгка зрабілі яшчэ летам 1941. На гэты раз лінія Сталіна пацярпела ад невядомых хакераў. Цалкам магчыма, што расейскіх, паведамляе наша Ніва. У пачатку жніўня яны ўзламалі афіцыйны акаунт гісторыка-культурнага комплексу «Лінія Сталіна». Там было больш за 6700 падпісчыкаў. І адразу пачалося нешта дзіўнае. У суполцы сталі з'яўляцца аднатыпныя допісы. Над абласцямі Расіі і акупаванымі тэрыторыямі Украіны перахоплівалі і знішчалі дзясяткі і сотні украінскіх беспілотнікаў. З чытачоў амаль ніхто не заўважыў падвох. Толькі праз 2 тыдні адміністрацыя лініі Сталіна стварыла новы акаунт і ў каментарах папярэдзіла. Акаунт узламалі. Але за амаль месяц на новы акаунт падпісалася ўсяго 11 чалавек. Старыя допісы з баявымі зводкамі зніклі, але вярнуць доступ пакуль не атрымалася. Апошні допіс датуецца 1 жніўня. Тым часам у Беларусі з'явілася свая Салтычиха. Сумна вядомая расейская памешчыца жыла пры Кацярыне II яшчэ ў 18 стагоддзі, а вось яе наступніца з'явілася ў Беларусі ў 21. Дырэктар узорнай гаспадаркі ў Добрускім раёне 12 гадоў хавала гібель жывёлы. Яна з'яўлялася чалавекам года, часта давала інтэрв'ю дзяржаўным СМІ, дзе хвалілася сваімі поспехамі і казала, што бярэ прыклад з Лукашэнкі. Таму гаспадарцы Завідаўская усе проста зайздросцілі. І вось за махлярства з пагалоўем у красавіку этого года жанчына апынулася на лаве падсудных. Приговором суда Добрусского района от 24 апреля 2025 года бывший руководитель ООО «Завидовская» привлечена к уголовной ответственности за превышение служебных полномочий. Ей вменялось совершение действий. На протяжении 12 лет она давала незаконные указания своим работникам на сокрытие падежа. Способы сокрытия падежа были различные. Всего от государственного учета по статистике сокрыто более 380 голов скота, павшего в данном хозяйстве. І вось зараз яе судзілі паўторна, на гэты раз за збіццё падначаленых. Пра тое, што яна збівала сваю бухгалтарку і шпуляла яе настольным гадзіннікам, стала вядома яшчэ на першым судзе. Пасля суда стала вядома, што бухгалтарка была не адзінай яе ахвярай. Кіраўніцу фермы яна не раз хапала за грудзі і спрабавала накарміць сіласам. Збіла трактарыста на машынным двары, не раз трапляў пад яе гарачую руку ветэрынар. Дарэчы, у гаспадарцы, які Салтычиху называлі барыняй. Віну яна не прызнала, але суд стаў не на яе бок.
Приговором суда осуждена к наказанию в виде лишения свободы сроком на 4 года с отбыванием наказания в исправительной колонии в условиях общего режима. Также последней назначено наказание в виде лишения права занимать должности, связанные с организационно-распорядительными и административно-хозяйственной деятельностью сроком на 5 лет. А также назначен штраф в размере 400 базовых величин, что составляет 16 800 белорусских рублей. До речі, прозвище директорки телебачення не називає, але відомо, що це Тетяна Белян, яка шмат гадоў кіравала гаспадаркай Завідаўскай. Яе любілі чыноўнікі, узнагароджвалі рознымі дыпломамі і званнямі, у тым ліку званням «Чалавек года Гомельшчыны» ў 2023 годзе. І не толькі ад Лукашэнкі магла вучыцца Белян. Прыкладам для яе магла быць былая кіраўніца Добружскага раёну Ольга Мохарова, якая стала ў свой час знакамітай дзякуючы Сергею Ціханаўскаму. Ольга Федоровна, ну хоть какой-то комментарий дайте. Опачка. Цікава, што на другі суд над Тацянай Белян звезлі ўсіх мясцовых кіраўнікоў гаспадарак для прафілактыкі. У Беларусі ў бліжэйшы час плануюць павялічыць узрост выхаду на пенсію. З вялікай верагоднасцю жанчыны будуць выходзіць на пенсію таксама, як і мужчыны, у 63 гады. Цяпер жанчыны сыходзяць на пенсію 58. Пра гэта ў эфіры Еўрарадыё расказаў эканамічны дырэктар Бераг Леў Львоўскі. Папярэдняе павышэнне пенсійнага ўзросту адбылося ў 2016 годзе адразу пасля так званых выбараў. Тады гэта было неабходна. У фондзе сацыяльнай абароны не хапала грошай, а ў краіне бракавала тых, хто гэтыя грошы мог зарабляць. Цяпер праблема стала яшчэ вастрэйшай. Працаздольных стала яшчэ менш, а колькасць пенсіянераў увесь час расце. Жанчыны традыцыйна выходзяць на пенсію раней, чым мужчыны. На гэта былі свае прычыны. Жанчыны шмат нараджалі, у асноўным працавалі на цяжкіх фізічных працах. Але зараз сітуацыя змянілася. Узрост выхаду на пенсію трэба павышаць, бо працягласць жыцця мужчын меншая. Такая ситуация во всем свете, але у Беларуси эта ситуация наигоршая. В мире по разнице в возрасте дожития среднем между женщинами и мужчинами. У нас мужчины живут на 10 лет меньше в среднем, чем женщины. Улічваючы сярэднюю працягласць жыцця мужчин и жанчын, атрымоўваецца цікавы парадокс. Рациональный мужчина должен всячески избегать отчислений в пенсионный фонд Беларуси, потому что в среднем мужчина ничего оттуда не получит. Зараз сістэма пенсійных выплат у Беларусі салідарная. Працуючыя скідваюцца на пенсію тым, хто ўжо на заслужаным адпачынку. Калі насельніцтва не расце, гэтая пенсійная піраміда ўжо не дзейнічае і праблему трэба вырашаць. Альбо падвышаць узрост выхаду на пенсію, або зніжаць выплаты, альбо шукаць больш працуючых. Без гэтых крокаў салідарная пенсійная сістэма проста не вытрымае. Нараджальнасць у Беларусі даўно ніжэй за неабходны ўзровень, а да 2018 года на аднаго працаздольнага прыйдзецца амаль адзін пенсіянер. Это значыць, што пенсійная нагрузка будзе расці, і без рэформаў сітуацыя стане крытычнай. Рэформы ўжо нельга адкладаць. Трэба ўводзіць змешаную сістэму. Разам з салідарнай з'явіцца назапашвальныя пенсіі. Чым горшая дэмаграфія, тым цяжэй это зрабіць, кажа Львоўскі. А калі зусім не зрабіць, Беларусь будзе выдаткоўваць на пенсіі да 10% валавага ўнутранага прадукту ў год. Это фантастычная сума, больш за расходы на адукацыю і медыцыну. Пры гэтым працуючыя пенсіянеры могуць заставацца працаваць, калі не будуць за это губляць у грашах. Вострай застаецца і праблема дыскрымінацыі людзей перад пенсійнага ўзросту, жанчын з дзецьмі і інвалідаў, якіх не хочуць браць на працу. На думку Львоўска, магчымы варыянт, калі на пенсіі беларусам будуць выдаткоўваць расейцы. Да, зарабатывают в основном белорусы, но докидывать будут россияне в лице, видимо, Владимира Путина, который с барского плеча будет там под предлогом каких-нибудь 10-й АЭС давать по 5 миллиардов. Як бы ні была пенсійная рэформа непапулярнай, ужо ў бліжэйшы час улады павінны заняцца гэтым пытаннем. Калісьці саўгас Яблынька быў знакаміты далёка за межамі Глыбоцкага раёна. Рэпартажы пра яго не адзін раз траплялі на старонкі цэнтральнай прэсы. Як вось гэты пастановачны здымак здалёка 1983. Зараз жа ў былым цэнтры саўгаса Псуэ не змаглі прадаць былую кантору саўгаса. Не дапамагло ні тое, што некалі з вёскі Псуэ зрабілі аграгарадок, ні нават тое, што кантора знаходзіцца на вуліцы Леніна, а ў будынку змешчаныя нават цытаты правадыра. Сваю назву саўгас атрымаў ад яблынява сада, які некалі займаў тут больш як 500 гектараў.
Яблыкі з этого саду адпраўляліся на размешчаны непадалёк пацвільскі вінзавод, які сваю прадукцыю прыўносіў радасць у цяжкія будні сельскіх працаўнікоў, чым у немалой меры і паспрыяў іх імкліваму змяншэнню. Ці купіць хто гэтую кантору, невядома. Бо што з яе зрабіць у псуі? Магчыма, прыйдецца проста знесці з твару зямлі, як гэта часта робіцца са шмат такімі былымі адміністрацыйнымі будынкамі ў беларускай глыбінцы. А напрыканцы пра бульбу, куды ж нам без яе? Раней да яе быў прывязаны ўвесь жыццёвы цыкл на вёсцы. Калі пыталіся пра чыёсьці нараджэнне ці смерць, то звычайна, калі это была не зіма, то можна было пачуць, як бульбу садзілі, або як бульбу бралі, ці як бульба цвіла. Таму і зараз беларусы хваляцца адзін перад адным сваім ураджаем бульбы. А мы прапануем вось гэты тост, які гуляе зараз па прасторах інтэрнэту. Горелица, белица, свянцоная водица, вся чильная царица. Кольки пью, не напьюся, на одну тебе молюся. Каб дешевела, не дорожела, каб продавцы на повер давали, каб знакомые гроши позычали, каб собаки портков не рвали, ни под чайной, ни под пивной, каб дружинники осторожно в машину клали и на завтра рассол подавали. Дык хай спраўдзяцца мае замовы, будьце здаровы. Мы таксама жадаем вам усім здароўя, у ручкі, у ножкі, пасярэдзіне трошкі, каб пілося, елася і яшчэ чагосьці хацелася. На гэтым у нас усё. Стаўце лайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа. Калі вы ў бяспецы, вядома. Калі не, то проста распавядайце пра нас сваім знаёмым. Мы працуем для вас. Плённа вам працоўна тыдня. Да сустрэчы на канале Нехта Плюс. Жыве Беларусь!